Кніга прарока Эзекіэля, раздзел 24. І сталася на 9-й год, у 10-й месяц, 10-го дня таго месяца прамовіў да мяне Господ гэтыя словы. Сын чалавечы, напішы сабе дату сённяшнюю, калі цар Бабілона акурат у гэты дзень напаў на Єрусалім. І раскажы за прыказку гэтаму бунтаўнічаму народу прыпавесць, і скажы яму: гэта кажа Господ Бог. Прыстаў кацёл да агню, прыстаў і наліў яго вады. Кінь у яго кавалкі мяса, усе лепшыя кавалкі, кумпяк і лапатку, напоўні яго найлепшымі косткамі. Выберы на гэта найлепшы статак. Пакладзі таксама бярэмя дроў пад яго. Хай кавалкі мяса ў ім закіпяць, і хай косткі яго ў ім разварацца. Акрамя таго, гэта кажа Господ Бог: гора гораду крываваму, катлу і ржа якога на ім, і ржа яго не сыходзіць з яго. Павыкідай з яго кавалак за кавалкам яго, і жэрабя на яго не выпадзе. Бо кроў, якую ён праліў, ёсць у ім. Ён праліў яе на найчысцейшай скале. Не праліў яе на зямлю, каб магла яна пакрыцца пылам, каб распаліць гнеў мой і адпомсціць помстаю. Я разліў яго кроў на найчысцейшай скале, каб не была яна прыкрыта. Дзеля таго вось што кажа Господ Бог: гора гораду крываваму, з якога я раскладу вялікае вогнішча. Назбірай дроў, распалі агонь, звары мяса аж да гатоўнасці і вылі поліўку, і хай косткі згараць. Пастаў таксама гэты кацёл пусты на вугалі, каб напалілася медзь яго і загарэлася, і каб унутры яго растапілася яго нячыстасць, ды каб знікла ржа яго. Зроблена гэта з вялікай цяжкасцю, і тоўсты слой іржы яго не сыдзе з яго нават у агні. Нячыстасць твая жахлівая, бо я захацеў ачысціць цябе, і ты не ачысціўся ад бруду твайго, але не будзеш ачышчаны, пакуль не супакою я гнеў мой супраць цябе. Я, Господ, вырашыў, слова маё споўніцца, і я выканаю яго. Не буду мець літасці, ані пашкадую, ані памілую, а суджу цябе паводле тваіх паводзін і паводле тваіх ліхіх учынкаў, кажа Господ. І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы: сын чалавечы, вось, забіраю ад цябе ў пакуце радасць вачэй тваіх, і не галасі, і не плач, і хай не цякуць твае слёзы. Уздыхай маўчком, не бяры жалобы па памерлым, завяжы турбан свой вакол галавы і абуй абутак твой на ногі свае. І не закрывай вусны барадою, і не еш хлеба жалобы. І сказаў я да народа свайго раніцаю, і ўвечары памерла жонка мая. І зрабіў я назаўтра так, як мне загадана. І народ казаў мне: ці не вытлумачыш нам, што значыць для нас тое, што робіш? І сказаў я ім: прамовіў да мяне Господ гэтыя словы: скажы дому Ізраэля, гэта кажа Господ Бог. Вось я апаганю маю святыню, гонар моцы вашай, і радасць вачэй вашых, і тугу душы вашай. Сыны вашы і дочкі вашы, якіх вы пакінулі, ад меча загінуць, і вы так зробіце, як я зрабіў. Вусны не будзеце закрываць барадою, і не будзеце есці хлеба жалобы. Будзеце мець турбаны на галовах вашых і абутак на нагах. Не будзеце наракаць, ані плакаць, а будзеце сохнуць дзеля злачыннасцей вашых, ды будзеце стагнаць кожны перад братам сваім. І Эзекіэль будзе вам знакам. Усё, што ён зрабіў, будзеце і вы рабіць, калі гэта надыдзе, і даведаецеся, што я Господ Бог. І ты, сын чалавечы, вось у дзень, у які я вазьму ад іх сілу іх, і радасць велічы, і раскошу вачэй іх, і тугу душ іх, сыноў і дачок іх, у той дзень, калі прыйдзе да цябе ўцякачка паведаміць тваім вушам, у той дзень, кажу, адкрыюцца вусны твае перад уцекачом, і ты будзеш казаць, і не будзеш больш маўчаць, і ты будзеш для іх знакам, і даведаюцца, што я Господ.